Цяжкая інфлянская вайна з маскоўшчынай працягвалася. Вайна, што змусіла великалітоўскіх паслоў паставіць свае подпісы пад Люблінскім актам. І цяпер новаму каралю і вялікаму князю Стэфану Баторыю патрэбна выконваць свае абяцанні і вяртаць захопленыя маскоўцамі землі. Летом 1579 года была скончана падрыхтоўка да вайны. Аб'яднанае войска Рэчы Паспалітай складала каля 40 000 чалавек. У тым ліку польскай конніцы, вугорскіх і нямецкіх жаўнераў-наймітаў, казакоў, татараў. Аднак галоўнай сілай былі харугвы вялікага княства, кіраваў якімі знакаміты Мікалай Радзівіл Руды. Нягледзячы на тое, што сам вялікі гетман бачыў перамогу над маскоўцамі ў генеральнай бітве, Стэфан Баторы вырашыў спачатку аблажыць Полацк, што ўжо 16 гадоў знаходзіўся пад уладай Івана IV. І апошняе слова засталося за каралём. Было вырашана спярша ўзяць Полацк. Аднак зрабіць тое было няпроста. Добра ўмацаваныя сцены і вежы абараняў вялікі гарнізон, і здавацца ён не збіраўся. Да Полацка падышло велізарнае войска, якое зусім не было нейкім маналітным. Яно складалася з людзей розных нацыянальнасцяў, якія кіраваліся зусім рознымі памкненнямі. Безумоўна, нашы суайчыннікі, літвіны, разам з палякамі лічылі справай свайго гонару адваяваць Полацк, лічылі гэта сваім патрыятычным абавязкам. 11 жніўня 1579 года пачалася аблога Полацка. Пасля гарматнага абстрэлу, што не даў асаблівага выніку, было вырашана здабываць горад штурмам. Аднак маскоўцы зацята і адчайна абараняліся. Перашкаджалі задуманаму і бясконцыя дажджы, што хутка тушылі распаленыя яды. Па войску нават папаўзлі чуткі, што дажджы выкліканы чарадзействам маскоўцаў. З-за вільгаці псаваўся харч і ўспыхвалі хваробы. Аблога Полацка працягвалася ўжо 2 тыдні. Але нарэшце ярка заззяла сонца, а з ім і вярнулася рашучасць нашых вояў. Асобныя атрады пад градам ядраў імкнуліся бліжэй падысці да драўляных сцен. Аднаму са смельчакоў, львоўскаму мешчаніну, які здолеў запаліць адну з замкавых вежаў і вярнуцца жывым у лагер, кароль тут жа дараваў шляхецтва і прозвішча Палацінскага. Але ў войску Сцепана Батуры былі таксама нямецкія і вугорскія найміты. Гэтымі людзьмі кіравалі зусім не патрыятычныя памкненні, а думкі пра нажыву, пра магчымасць парабаваць у захопленым горадзе. І гэта не раз выяўлялася падчас аблогі. Калі маскоўцы паслалі парламентарыяў для перамоваў пра капітуляцыю, вугорскія пехотнікі пасеклі іх, не дапусцілі да вялікага князя і караля, бо яны былі не зацікаўленыя ў капітуляцыі. Капітуляцыя, натуральна, прывяла б да стрыманасці войска ў захопленым горадзе. Яны думалі зусім пра іншае. І потым у час ужо апошняга штурму Полацка некалькі разоў успыхвалі крывавыя сутычкі паміж вугорцамі і палякамі, бо вугорцы хацелі першымі ўварвацца ў Полацк і захапіць большую здабычу. 11
30 жніўня 1579 года на 20-й дзень аблогі, так і не змогшы утаймаваць полымя, абаронцы запрасілі літасці. Коштам жахлівага спусташэння старажытны Полацк быў адбіты ў ворага. Калі распавядаць пра вяртанне Полацка ў часы інфлянскай вайны, то гэта была адначасова і слаўная і трагічная старонка нашай гісторыі. Слаўная таму, што з-пад маскоўскай акупацыі быў вернуты найстаражытнейшы, найслаўнейшы беларускі горад. Больш дзясятка гадоў там трывала маскоўская акупацыя, увогуле захоп горада маскоўцамі это вельмі жахлівая справа, там былі ўсе жыды вынішчаныя. Вось, напрыклад, тут зноў жа паказвае адносіны да жыдоў у нашай дзяржаве і ў маскоўскай дзяржаве. Тады Стэфан Баторый, калі браў горад, ён шмат намаганняў на гэта паклаў, і сам факт вяртання гэта была слава. Трагічнасць заключаецца ў тым, што горад шмат пацярпеў падчас гэтай аблогі. У часе штурмаў, артылерыйскіх абстрэлаў, і найжахлівая, можа быць, найстрашнейшая страта ў нашым культурным жыцці беларускім — гэта страта знакамітай бібліятэкі пры Сафійскім саборы. Яна згарэла ў час гэтай аблогі. Бібліятэка унікальная, якая сабіралася ад моманту пабудовы сабора ці ад сярэдзіны 11 стагоддзя. Збіраліся рукапісы, пазней кніжкі друкаваныя ў 16 стагоддзі. Но это была бы унікальная зараз бібліятэка на ўзроўні найлепшых святовых збораў, рарытэтаў. Яна згарэла. 16 гадоў маскоўскай акупацыі сталіся велізарнай трагедыі для Полацка і ўсёй Полаччыны. На жаль, пасля інфлянскай вайны Полацак на некалькі стагоддзяў прыйшоў заняпад, і хоць у ягоным жыцці яшчэ здараліся ўзлёты, все-таки былой велічы у тую эпоху сабе ён вярнуць так ніколі і не здолеў. Згодна з тагачаснымі сведчаннямі Полаччына ператварылася проста ў парослую лесам пустэльню. Але Стэфан Баторый ужо не зважаў на гэта. Ён вяртаўся ў Варшаву шчаслівы. Паход скончыўся ўдала, і Полаччына вярнулася ў межы вялікага княства літоўскага. Што яшчэ трэба? Гэты поспех і ваяўнічы характар штурхалі яго на далейшыя дзеянні. Ён ужо вырашыў, вайна будзе працягвацца. У гэтым былі зацікаўлены таксама і езуіты, што ўмела падштурхоўвалі караля да ваяўнічых планаў. Вайна з маскоўшчынай рукамі ліцвінаў, што можа быць лепей? Папа Рыгор XIII нават зрабіў Стэфану Баторыю адмысловы падарунак — асвячоны меч. Радуйцеся перамозе, але гэтага мала, умейце карыстацца ёю. Лёс, здаецца, дае вам усю маскоўскую дзяржаву. Смеласць і надзея накіроўваюць да вялікага. З такімі словамі кароль звяртаецца да Соні. І той падтрымлівае рашэнне Стэфана Баторыя аб новым паходзе. Інфлянская вайна працягваецца. Вось вяртанне Полацка — это была такая адна з дзеяў па пералому ў вайне з Масквой. Вяртанне горада. Маскоўцы яго вельмі заўзята баранілі, таму што ў выпадку страты, калі б яны асталіся жывыя в этом штурме, то іх бы пакараў бы сам маскоўскі цар за гэта, пакараў бы на смерць. І вось гэта падзея, якой дасягаўся пералом інфлянскай вайне. Таму што Стэфан Баторый разумеў, вот гэты драпежнік, маскоўскі драпежнік, супакоіцца толькі тады, калі яму адсекчы лапы. І таму ён перанёс ваенныя дзеянні на тэрыторыю маскоўскай дзяржавы. Вот эта сама вайна прычынілася да глыбокага крызісу маскоўскай дзяржаве. Краіна была вычарпаная этой вайной, маскоўская дзяржава была вычарпаная палітыкай унутранай Івана IV, этой апрычненай, этой вынішчэннем
людзей фізічным в значнай ступені. І потым пачаліся так званыя смутныя часы маскоўскай дзяржаве. Яна на стагоддзе выпала з абоймы, скажем так, змагання за дамінацыю ў ўсходняй Еўропе, не станавіла пагрозы для Вялікага княства Літоўскага, потым адрадзілася і распачала наступ з новай сілай. Калі б наступныя манархі за Баторыем былі такімі таленавітымі, як ён, то, можа быць, удалося б затрымаць маскоўцаў яшчэ на даўжэйшы час.